Сёлета адбудуцца выбары ў каардынацыйную раду. І хоць выбарчы працэс ужо зацверджаны, нават паміж удзельнікамі самой рады няма згоды наконт ягонага выгляду. І таму мы вырашылі зладзіць дыскусію паміж прадстаўнікамі каардынацыйнай рады з удзелам грамадскасці, каб высветліць усе пытанні датычна дзейнасці гэтай структуры і выбараў туды. Паважанае гаспадарства, добры вечар, мяне зваць Зміцер Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Координационный совет, он является единым представительным органом белорусского общества. Он создается и будет функционировать по инициативе Светланы Тихановской с целью организации процесса передачи власти. На першай жа прэс-канферэнцыі Координационной рады яечальцы пачулі нязручныя пытанні. Когда вы говорите, что диалог неизбежен и у него нет выбора, не кажется ли вам, что вы немного наивны? Потому что... Рада абвесціла галоўную мэту – правядзенне новых выбараў прэзідэнта і мірны трансфер улады. Мы не наивны. Мы победили, и это сейчас стало абсолютно очевидным для всех. Але ўжо праз 2 дні супраць Координационной рады завялі крымінальную справу. Режим отказывается слышать народ. Он пытается помешать работе Координационного совета, арестовывая или выдворяя из Беларуси членов президиума. У замежжа Координационная рада назвала сябе галоўнай платформай, якая аб'ядноўвае асноўныя палітычныя сілы і грамадзянскія ініцыятывы, а таксама абараняе інтарэсы беларусаў унутры краіны і за яе межамі. Выбараў КР грамадства не пабачыла. Кіраўнікі і сябры рады другога склікання, так бы мовіць, самапрызначыліся. Координационная рада ў выгнанні не раз гучна нагадвала пра сябе, але не дасягненнямі, а скандаламі. Найбольш у гэтым вылучылася заснавальніца і самая актыўная удзельніца рады Ольга Ковалькова. Ольга была глубоко задета тем, что ей кто-то пытался вынести вотум недоверия. Предлагали даже исключить ее из состава Координационного совета. Как она отреагировала? Я не ручаюсь за 100% точность цитаты, но смысл я передам. Если вы меня исключите из Координационного совета, я уеду в Беларусь и расскажу белорусскому телевидению, за чей счет вы все живете, кто вас финансирует. Сергей, это просто неправда. Сярод іншага, фінансавыя пытанні ў самой Координационной раде сталі нагодай для петыцыі з заклікам распусціць КР. Например, там глава секретариата Кравцов не представил отчет о расходовании средств на содержание Координационного совета ни первого состава, ни второго состава. И мы усматриваем в этом признаки коррупции. Во-первых, последние линии пересечены. Во-вторых, мы этим своим выходом и привлечением внимания не навредим КС. Ці гатовае грамадства звярнуць увагу на Координационную раду і тое, што там адбываецца ўжо больш за 3 гады. І сёння разам з намі дыскутаваць на гэтую тэму будуць нашыя госці. Спікер Координационной рады Андрей Егоров. Добрый вечер. Добрый вечер. Віце-спікер Координационной рады Алена Жываглот. І вядучы праграмы «Двубой на Белсаце», палітычны аналітык, не побоюся так сказаць, Віталь Цыганкоў. Прывітанне. Алена, давайте пачнем з простага. Зноў жа, пытанне, якое задаюць все людзі. Вось чым вы займаліся весь час, што вы знаходзіцеся на вашай пасадзе. Да? Вось той час вашай кадэнцыі, як вы можете охарактеризовать свою працу? Здорово, что все задаются этим вопросом. Значит, Координационный совет популярен и нужен людям. Координационный совет – это репрезентативный орган. Я верю в то, что мы представляли интересы части белорусского общества, демократических взглядов. Это раз. Функции Координационного совета, наверное, если спускаться так к операционной деятельности, это про представление интересов с одной стороны, про делиберативные процессы с другой стороны, общественная дискуссия на площадке Координационного совета, чтобы принимать политические решения, и координация деятельности. Координация деятельности как среди субъектов, чьи делегаты представлены в Координационном совете, так и с внешними акторами демократических сил Беларуси. Як вы можете охарактеризовать свой некий поспех? Да? Что вы лічыце сваім галоўным дасягненнем?
Самое главное достижение, что конфигурация демократических сил Беларуси, решение о которой или намерение о которой было зафиксировано на конференции «Новая Беларусь» еще в 2022 году, реформирование Координационного совета, создание переходного кабинета и вот эта тройка ОСТ, ОПК, КС, она, на мой взгляд, заработала уже. И мне кажется, что это большой шаг в такую правильную институционализацию демократических сил Беларуси. Раз. Второе, это не, может быть, сейчас не в идеальном состоянии, но много хорошей работы проделано для налаживания процедур и механизмов взаимодействия среди акторов белорусских демсил и с обществом. Это тоже большой рывок, на мой взгляд, потому что механизмы взаимодействия прозрачные, так, чтобы граждане понимали, кто кому подчиняется, кто перед кем отчитывается и что происходит вообще, это важный момент. Дальше уже здесь не только результаты деятельности Координационного совета, но и всех акторов демократических сил. Это помощь белорусскому обществу со стороны западных партнеров США и Евросоюз. Раз. Второе — это решение проблем семей и бывших политзаключенных и выработка стратегии освобождения политических заключенных. Ну и дальше, наверное, я уже буду входить в довольно дробные показатели. Но я бы выделила таким образом, что конфигурация заработала, механизмы взаимодействия, чтобы органы и Координационный совет в частности стал прозрачный, понятен для белорусов. Я считаю, что много хорошей, правильной работы проделано. При этом понимаю, что есть еще куда стремиться и что усовершенствовать. Ну вот как-то так. Андрей, вось тут згадали добрую фразу, каб грамадзяне разумелі. Вось давайте просты прыклад. Вот прыходзіце вы дадому, а вас дзеці пытаюцца: баця, вот чым ты займаешься? Вось як вы ім патлумачыце, вось працу координацыйнай рады, што там адбываецца? Координацыйная рада выступае пляцоўкай грамадзянскага кантролю і прадстаўніцтва інтарэсаў. Вось гэтая функцыя грамадзянскага кантролю найбольш выяўленая, і можна яго лічыць галоўным дасягненнем координацыйнай рады. То бок мы зрабілі беларускую палітыку транспарэнтнай. Праслуханні, якія Координацыйная рада арганізоўвала з аб'яднаным пераходным кабінетам, усе бачылі проста, як арганізаванае ў Беларусі дэмакратычнае лідарства. І за ўсе гады існавання дэмакратычнай апазіцыі ў Беларусі гэта першы выпадак, калі такая сітуацыя была арганізаваная, і яна была арганізаваная Координацыйнай рады. То бок гэта для грамадзянскага кантролю. І гэта можна нават дзіцёнку патлумачыць. Ну вы як спікер сваёй кадэнцыі задаволены? Мы не зрабілі ўсё, што маглі зрабіць, але я прыходзіў з даволі яснай праграмай як спікер Координацыйнай рады. І там стаяла некалькі пытанняў, якія мы мусілі вырашыць. Перш за ўсё, мы хацелі пабудаваць адкрытыя стасункі паміж структурамі дэмакратычнай апазіцыі і дэмакратычнай супольнасці. Вось пра тое, што казала Лена, зараз мы хацелі, каб гэтая канфігурацыя запрацавала, каб быў протапарламент, каб быў урад, каб паміж імі былі ясныя стасункі, каб яны былі адзін аднаму падсправаздачныя. Гэта першае, і гэта мы зрабілі. Другое, мы бачылі сябе як пляцоўку, якая мусіць дэбатаваць асноўныя пытанні, якія перад намі стаяць. Сярод гэтых пытанняў, напрыклад, мы арганізоўвалі слуханні па еўрапейскім выбары Беларусі і рыхтавалі адпаведную рэзалюцыю. Гэта ўсё ўвайшло, ў прынцыпе, у рашэнне дэмакратычных сілаў і стала адным з тых пытанняў, якія сёння працоўваюцца на міжнароднай арэне. Таксама мы арганізоўвалі слуханні па палітычных зняволеных. Ніхто не можа сказаць, што гэта пытанне, якое не падлягае абмеркаванню. І мы сабралі ўсе мажлівыя меркаванні, якія ёсць на гэты конт, і адпаведна прымалі сваё рашэнне і рэкамендацыі, што з гэтым далей рабіць. Мы рыхтавалі, і я думаю, што яшчэ паспеем да канца нашых паўнамоцтваў выйсці з такой агульнай стратэгіі міжнародных
дзеянняў дэмакратычных сілаў Беларусі. Мы удзельнічалі як структура ў рэпрэзентацыі інтарэсаў падчас стратэгічнага дыялога з Злучанымі Штатамі, у рэгулярных кансультацыях з Еўрапейскім Саюзам, у тым ліку кансультацыяў пара тую знешнюю дапамогу, якая надаецца Беларусі з боку Еўрапейскага Саюзу, краінаў сябраў Еўрапейскага Саюзу. І без гэтага працэса хіба б не было такого ўзроўня падтрымкі, які мы маем сёння. Што мы не зрабілі, мне падаецца, з галоўнага і што было ў планах, гэта выпрацоўваць агульныя стратэгіі палітычных дзеянняў дэмакратычных сілаў Беларусі разам. І вось у гэтай стратэгіі у нас няма на сённяшні час, і ў гэтым, я лічу, галоўны правал і недахоп дзейнасці каардынацыйнай рады сёння, але наступная кадэнцыя каардынацыйнай рады магчыма вырашыць гэтае пытанне, маючы падтрымку ад грамадзянаў, якую яна можа атрымаць праз выбары. А вось мы ў нашых гледачоў запыталіся, ці яны бачаць вынікі дзейнасці каардынацыйнай рады. Давайце-ка паглядзім, што яны нам адказалі. Больш за палову не бачаць ніякіх вынікаў увогуле. Спадарства, як вы ацэньваеце працу координационной рады? Что вы думаете? Я мало видел, да, естественно, какие-то сподвижки были, но и вроде бы хотелось большего, но, к сожалению, я не видел. Возможно, они были, просто, возможно, это не освещено в должной мере, поэтому их люди и могут не видеть в таком плане. Я сказала бы таксама, што ніякіх вынікаў я не бачу. Можа, яны недзе і ёсць, але ніяк яны не афішуюцца. І ў мяне вельмі вялікае пытанне, ось такое, зараз я сабе злавіла на думцы, калі я пачула дэмакратычныя сілы, у мяне адразу такое уяўленне, што ёсць нейкія дэмакратычныя сілы, як Богема, а ўсе астатнія людзі беларускія, якія тут, якія там, гэта нешта іншае. Мяркуючы па тым, што Ольга Кавалькова да гэтага часу каардынацыйнай радзе, яна, напэўна, праўда ведае нейкі сакрэт. Можа, вы нам яго раскрыеце, на якія ж грошы існуе каардынацыйная рада? Чым яна вас так шантажавала, што вы яе за дыскрэдытацыю ніяк не змаглі папрасіць адмежавацца ад яе? Я хочу сказать, что Координационная рада очень хорошо приняла все правила игры парламента Беларуси. Он живет где-то своей жизнью, белорусы живут своей жизнью. Никто его не выбирал, Координационную раду тоже никто не выбирал. И поэтому, насколько она нам нужна? Тем более, что вот мы выслушали очень много красивых слов, но если простой ответ, какой вынік за 3 года, услышать невозможно. Я, звычайна, стараюся шукаць штосьці лепшае ў працы арганізацый, але, на жаль, сёння у мяне тоже шмат пытанняў, на якія няма адказаў. Першы мой недавер да каардынацыйнай рады з'явіўся тады, калі я ад чалавека, якому давяраю, якога ведаю, просто пабачыў адказ на яго спробу балатавацца ў каардынацыйную раду, удзельнічаць у выбарах. Там ему сказали, вам адмоўлена, аб'явіце 6 пунктаў, да, чаму вам маглі адмовіць. Ось такі вось адказ быў яму. Па-другое, пасля выпадку з Ольгай Кавальковай не толькі я адзін быў узрушаны. Шмат простых беларусаў, якія знаходзяцца здесь, якія пасля рэпрэсій там хтосьці каментар пакінуў яшчэ дзесьці, яны вымушаны былі з'ехаць, якія там актыўна, можа, і не ўдзельнічаюць, але сочаць за палітычным жыццём, яны просто былі здзіўлены. А чым у той сітуацыі з Кавальковай вось каардынацыйная рада адрознівалася сапраўды ад беларускага парламенту? А нічым. То бок, адзін мой знаёмы сказаў, дык а што, сёння можна ўсё. Сёння можна камусьці штосьці паабяцаць, да? Я разумею, што это рабілі прапагандысты, але, прабачце, яны скарысталіся глупствам. Спадарня. Это шчыра і адкрыта, я кажу, праўдзіва. Яны скарысталіся глупствам. Яны відавочна паказалі. Як яно ёсць. І каардынацыйная рада ніяк не адрэагавала. І вось пасля гэтага, я думаю, што давер да вас ужо знізіўся увогуле кардынальна. Таму што шмат людзей сказала, у нармальным парламенце, у нармальнай дэмакратычнай краіне чалавека як мінімум павінны былі адстараніць ад каардынацыйнай рады і правесці хоць нейкае расследаванне відавочна і паказаць людзям. І апошняе. Пасля вашых слуханняў пра палітзняволеных.
Я не знаю, а вы, ну вот сур'ёзна, вы рэаліі сённяшнія бачыце, што адбываецца ў Беларусі или не? Мне хацелася вот просто сказаць, или хрэсцік сніміце, или трусы надзеньце. Прабачце за гэтыя словы, але сур'ёзна. Я забіў скрин, магу паказаць на тэлефоне учора, дзе пішуць пра тое, што у Магілёўшыне затрымалі блогера Алеся Сабалеўскага. 9 гадзін назад навіна. Прабачце, 11. 9 гадзін назад выпусцілі блогера, да? Ці наадварот. То бок аднаго чалавека забіраюць, другога выпускаюць. Як вы маглі дапусціць абмеркаванне ў прамым эфіры пра тарговлю палітвязнямі? Людзі ўспрымалі гэта менавіта так. І шмат палітвязняў это ўспрымала менавіта так. Ну вось ваши вынікі працы, пабачыце. Там даволі шмат пытанняў падымалася. Я пачну з пытання пра, ну, а чаму там пра каардынацыйную раду і шмат словаў, якія мы кажам, ну, невядома людзям. Ну, от, я думаю, што таму што сюжэт вот першы, ён вельмі яскрава паказвае чаму, да? Таму што там не ўзгаданы ні слухані з каардынацыйнай рады, якая там арганізоўвала, ні слухані па палітычных зняволеных, ні пра іншую дзейнасць, пра якую як бы мы казалі, ні пра стратэгію пераходнага перыяду, не пра рэзалюцыю па еўрапейскім выбары Беларусі. Там назбірана там дробязных фактараў, уключна з там групай маргінальных людзей з каардынацыйнай рады, якія выступілі з пустымі абвінавачваннямі і назбіралі 200 подпісаў як бы пад гэтай рэзалюцыяй. Ну вот на гэтым быў скампанаваны сюжэт, як бы дзе ну не было там збалансаванай там падачы інфармацыі. Гэта таксама фактар, да? Ну пра нас мала пішуць, і мы самі правальваемся ў камунікацыйнай палітыкі, гэта відавочна, да? Мы не распавядаем столькі, колькі трэба для таго, каб разумець, як бы у чым сутнасць дзейнасці каардынацыйнай рады. Пра грошы ўсё вельмі проста. Ніхто ў каардынацыйнай радзе не атрымоўвае заробак, ёсць падтрымка сакратарыяту з боку міжнародных донараў, яна складае даволі невялікую суму на месяц, гэта каля 3-5 тысячаў на ўсіх, на ўсю каманду, якая працуе. І як бы, ну, былі выдаткі на арганізацыю мерапрыемстваў, слуханняў круглых сталоў, якія рабіла каардынацыйная рада. Як бы, ну і ўсё пра гэты бюджэт, што мы можам сказаць на сённяшні час. Больш адкрытая справаздача будзе напрыканцы года, як мы абяцалі гэта, ну, падчас фармавання каардынацыйнай рады. То бок з грашыма тут усё вельмі проста. А чакайце, напрыканцы года гэта калі? Напрыканцы нашай дзейнасці, то бок да 7 лютага мы, канешне, гэтую справдачу зробім. Пра Кавалькову, таксама Кавалькова, і гэты сюжэт, ён стаў прадметам разбіральніцтва ўнутры каардынацыйнай рады. Гэта было пастаўлена на агульнае паседжанне. Агульнае паседжанне разбіралася, любы там дэлегат каардынацыйнай рады мог задаваць свае пытанні. І потым, пасля гэтага разбіральніцтва, ніводная група дэлегатаў, нават тая, якая ініцыявала гэтыя слуханні, не прапанавала ніякіх рашэнняў. То бок, ну, як бы тыя пытанні, якія былі падняты, адказы былі дадзеныя, яны не дазвалялі выступіць на аснове прапагандысцкага матэрыялу, які быў як бы зроблены з нейкімі, ну, вот рашэннямі пра выключэнні, напрыклад, Ольгу Кавалькову. Ну, я ў гэтым сэнсе як спікер, ну, не как бы не мог. І калі не знайшлося 6 дэлегатаў каардынацыйнай рады, якія вынеслі гэтае пытанне пра выключэнне, то я не адчуваў сябе ў праве ініцыяваць такія крокі з майго боку. Вось і ўся сітуацыя. Таму казаць, што разбіральніцтва не было, як бы гэта пытанне было спушчана на тармазах, ці каардынацыйная рада спужалася пагрозу Ольгі Кавальковай, як бы не стала выносіць гэта абмеркаванне, гэта неправда. Віталь, а чаму, на вашу думку, адбываецца такі проста разлом, нават агромны разрыв в ацэнцы дзейнасці каардынацыйнай рады з боку непасрэдна яе прадстаўнікоў і грамадскасці? У чым прычына? Можа быць, гэта проста пытанне камунікацыі альбо штосьці большае тут? Я думаю, тое другое, і стратэгічныя, і тактычныя прычыны. Стратэгічныя ў тым, што все-таки, ну, калі мы кажам уже такімі больш блізкімі да народа тэрмінамі, каардынацыйная рада — это протапарламент, будзем называць парламент, ну, а офіс Святланы Ціхановскай — гэта, так сказать, прэзідэнт і прэм'ер і кабінет, да? Прэм'ера няма, прэзідэнт і кабінет. І заўсёды да парламента в любых грамадствах, нават самых дэмакратычных заходніх, стаўленне, ну, дастаткова крытычнае. Памятаем, што
с французской парле, парламент это говорильня, так, там от этого пошло это слово, там люди нешта абмяркоўваюць, яны не прымаюць рашэння, яны не робяць нейкія выканаўчыя рашэнні, яны прымаюць законы, паводле якіх жыве грамадства. Ну, наша Координаційная рада законы не прымае, таму яе функцыя менавіта вось вельмі адпавядае гэтаму слову парламент, гаварыць нешта, абмяркоўваць, крытыкаваць, прапаноўваць. І ясна, што такую функцыю людзі, якія чакаюць нейкіх вынікаў, не могуць, скажем, ухваляць, не могуць адабраць вельмі актыўна, паколькі яны вынікаў не бачаць. Ну, але не трэба чакаць, так сказаць, не ведаю, ад зайца, што ён будзе летаць. У гэтым сэнсе немагчыма чакаць з Координаційнай рады, што яна будзе прымаць нейкія такія рашэнні, якія зменяць жыццё беларусаў, тым больш зменяць жыццё беларусаў у Беларусі. Так што гэта ўсё дастаткова лагічна. Што тычыцца, ну, нейкіх такіх дробных скандалаў, я бы хацеў больш такой стратэгічны аналіз даваць, не зацыклівацца на нейкіх там прозвішчах. Ну, нават там амерыканскім парламенце недавно выдалілі, пазбавілі паўнамоцтваў аднаго з кангрэсменаў за нейкія там непрыстойныя дзеянні. Гэта не значыць, што ад этого все астатнія там 450 кангрэсменаў чымсьці кепскія. Ну і да таго ж, ну, в нашым, нават в апозіцыйным асяроддзі все-таки ёсць канцэнтрацыя на асобах. Вот ёсць офіс Ціхановскай, сама Ціхановская і міністры, якія даволі вядомыя, якія, можа быць, сапраўды больш актыўна прадстаўлены в нашай незалежнай прэсе. Нема такого увасаблення, скажем, хто прадстаўляе Координаційную раду. Андрей Егоров як спікер, он не можа на себе браць там такія функцыі нейкага, ну, скажем, там галоўнага кіраўніка, ён менавіта спікер, ён прадстаўнік той, што спрабуе ўраўнаважыць всякія розныя фракцыі. Тым больш сапраўды это парламент, там вельмі розныя людзі. І зараз, калі будуць выбары, туды прыйдуць яшчэ больш разнастайныя людзі, которые будуць яшчэ больш актыўна крытыкаваць там і офіс Ціхановскай, і нейкія іншыя рэчы. Так што, ну, мне здаецца, не варта чакаць, што вось нехта раптам палюбіць гэтую Координаційную раду вот па тых прычынах, па якіх я сказала, яны такія відавочныя. І тут мы падыходзім да найбольш актуальнага пытання. Выбары ў Координаційную раду. Давайте крышачку бліжэй глянем на гэты працэс. 2 гады. На такі тэрмін будзе абірацца трэці склад Координаційнай рады. Орган мае складацца са 120 чальцоў. 8 гэта дэлегаты з ліку першага, асноўнага складу КР, якія застаюцца ў зняволенні. 112 асобаў прапаноўваецца абраць, але не ўсіх наўпростава. 18 мандатаў, а гэта 15% месцаў прадугледжаны для дэлегатаў ад арганізацый грамадзянскай супольнасці. Гэта значыць, што галасаваць прапануюць не за асобу, а за пэўнае аб'яднанне, спіс кандыдатаў ад якога будзе закрыты. Гэткі выбарчы суб'ект можа быць сфармаваны адной ці некалькімі беларускімі палітычнымі структурамі. Партыя, устаноўчы аргкамітэт партыі, фракцыя Координаційнай рады другога склікання і або арганізацыямі грамадзянскай супольнасці. Выбарчы суб'ект павінен падаць спіс не менш як 10 кандыдатаў у сябры КР. Не менш за 40% у гэтым спісе мусяць быць жанчыны. Выбарчы суб'ект абавязкова заяўляе палітычную праграму. Адкрытым будзе спіс самавылучэнцаў. Каб трапіць у яго, трэба сабраць 20 подпісаў ці быць дэлегаваным ад грамадскай некамерцыйнай арганізацыі. Кандыдаты ў гэтым спісе вызваленыя ад патрабавання падаваць праграму. Выбарцы будуць мець адразу 3 галасы. Аддаць іх можна за адзін ці некалькі спісаў выбарчага суб'екта, альбо за аднаго з кандыдатаў са спісу самавылучэнцаў. Аддаць можна 1 ці 2 галасы, калі выбарнік не знойдзе 3 годных кандыдатаў. У гэтых працэдурах нібы ўсе роўныя, але жанчыны, а таксама арганізацыі, партыі ды, безумоўна, фракцыі Координаційнай рады шмат каму падаліся больш прывілеяванымі. Навошта ўведзеныя квоты? Чаму выбары не могуць быць прамыя? Не менш пытанняў і да сістэмы падліку галасоў. Паводле праекту выбарчай сістэмы нехта спачатку вызначыць агульную колькасць галасоў за ўсіх суб'ектаў. У працэдуры не прапісана, хто менавіта будзе падлічваць. Пасля вызначыць агульную колькасць галасоў за кожны суб'ект. Далей у размеркаванні мандатаў будуць удзельнічаць суб'екты, за якія пададзена больш за 3% ад агульнай колькасці галасоў, і самавылучэнцы, якія пераадолелі парог 750 галасоў. Для кожнага выбарчага суб'екта паводле метаду найбольшых астаткаў вызначаць колькасць мандатаў.
Сярод самавылучэнцаў мандат размяркуюць, зыходзячы з колькасці галасоў, пададзеных за індывідуальных кандыдатаў у гэтым спісе. У выпадку роўнасці галасоў прыярытэт аддадуць кандыдату, які месціцца вышэй у спісе. Вышэй маюць быць тыя, хто раней падаў заяўку аб рэгістрацыі ў якасці кандыдата. Спадарства, папрашу падняць руку тых, хто зразумеў цалкам, як будзе адбывацца працэс выбараў. 1%. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, што вы думаеце пра саму сістэму выбараў, пра падлік галасоў? Любая сістэма выбараў, яна заўсёды даволі складаная, як і ўся палітыка, таму што мы ніколі не можам на 100% сказаць, што чалавек на самай справе будзе рабіць. Таму што у адних абставінах чалавек будзе паводзіць сябе адным чынам, а ў іншых абставінах зусім іншым чынам. Такі працэс выбараў, ён трошачку складаны. Нават не трошачку, он даволі такі складаны. Гледзячы на такую мадэль, падаецца, што тыя, хто яе распрацоўваў, прыклалі вельмі шмат усілій для таго, каб зрабіць гэту сістэму чэснай. Але ці будзе яно так, ці будзе яно справядліва, ці будзе яно зразумела, гэта вялікія пытанні. А хацелася б, каб выбары, тым больш выборы ў Беларуси были максимально прозрыстые. Во-первых, мне очень интересно, почему это называется выборами. Голосование и выборы — это совершенно разные вещи. При выборах есть предвыборная кампания, есть агитация, но самое главное, в выборах должны участвовать все белорусы. То есть легитимность вот этой координационной рады для меня, например, 0. Как и той, которая была с самого начала, которую Ольга Ковалькова выбирала по своим интересам 17 августа 2020 года и предпочтениям. Поэтому это не выборы, их назвать выборами нельзя, а то, что это будет голосование по каким-то квотам, это уже совсем другое. Калі я правильно все зразумеў слушна, так значыцца это ж не канчатковая версія той сістэмы, па якіх будзе працаваць галасаванне. Ну, калі такая тэрміналогія больш слушная. Мне падаецца, што гэта такі першапачатковы план, які будзе абмяркоўвацца яшчэ арганізацыйным камітэтам, які будзе складацца са шматлікіх арганізацый. Я думаю, тыя арганізацыі, што тут прысутнічаюць, таксама могуць падаць заяўку, і не думаю, што хтосьці ім адмовіць. Бо чым шырэй будзе гэта абмеркаванне, тым лепей для нас всіх, тым больш будзе заахвочаных прыняць удзел. Таму мне падаецца, што трохі, нібыта такая занадта зараная крытыка. Хаця, канешне, за ўвагі варта рабіць папярэдне. Андрей, скажите, калі ласка, хто прыдумаў і ўзгадніў такую цудоўную сістэму, тому што, вось, шчыра кажучы, вот сапраўды без 100 грам не разбярэшся. Я сам не з першага разу разабраўся вось пра гэтыя 3 галасы, як гэта адбываецца. Ці не занадта складана? Занадта складана. Занадта складана, і з гэтым быў звязаны мой зварот да сябраў каардынацыйнай рады адносна неабходнасці спрашчэння гэтай сістэмы да максімальна простай сістэмы прапарцыянальных выбараў па спісах. Таму што на сённяшні час гэтая прапанаваная рэч каардынацыйнай рады, яна просто сшытая з розных кампрамісаў. Так сапраўды мы хацелі зрабіць лепш. Мы хацелі зрабіць тую сістэму, якая задавальняла патрэбам рэпрэзентацыі арганізацыі ў грамадзянскай супольнасці, ініцыятываў, якія робяць вельмі шмат працы ў дэмакратычнай супольнасці. Мы хацелі даць мажлівасць гендерным квотам праявіцца. Мы хацелі даць мажлівасць людзям, якія не могуць ісці ў спісах, балатавацца ў індывідуальнай якасці, і таму з'явіўся гэты спіс самавылучэнцаў. Але ўсё агулам выглядае настолькі складана зараз, што гэтая сістэма незразумелая для выбарцаў. І яны пра гэта кажуць. І вы тут пра гэта кажаце, і шмат у маіх паездках я сустракаўся з менавіта такім меркаваннем, калі нават эксперты не могуць з гэтым разабрацца, і калі нават у гэтым сюжэце эксперты Белсату не ўсё правільна зразумелі з таго, што пададзенае, тому што гэта і ёсць сістэма прамых выбараў, але не відавочна гэта для экспертаў, якія рабілі гэты сюжэт, то гэта значыць, мы маем вялікія праблемы з даверам да гэтай сістэмы з боку выбарцаў. І яна падлягае, канешне, на сённяшні час спрашчэнню. І тут я ў такой вельмі складанай пазіцыі зараз знаходзюся, бо як спікер каардынацыйнай рады я мушу тлумачыць,
што мы зрабілі? Чаму там 3 галасы? Чаму спісы закрытыя спісы не значыць, што вы не бачыце кандыдатаў? Вы іх бачыце, просто галасаванне ідзе за спіс цалкам, а не як бы за кандыдатаў індывідуальных як бы ў гэтым спісе. Я ўсё гэта мушу тлумачыць, і яно мае свае рацыянальныя абгрунтаваныя тлумачэнні. Але з іншага боку, персанальна вось як дэлегат каардынацыйнай рады, как бы я зараз выступаю за тое, каб максімальна спрачаць гэтую сістэму, бо мы выглядаем, ну, як напёрстачнікі, якія спрабуюць кагосьці падмануць, як бы, але ну, у гэтым няма інтэнцыі, але ну, немагчыма ў гэтым пераканаць чалавека, як бы, калі ну, яна аб'ектыўна такая, як яна ёсць. І таму зараз я вельмі прашу і каардынацыйную раду, як бы, і нашых партнёраў, тому што гэта яшчэ і кансультацыі з аб'яднаным пераходным кабінетам, офісам Святланы Ціхановскай, палітычнымі партыямі, арганізацыйным камітэтам, куды ўваходзяць самыя розныя палітычныя сілы адносна ну, той сістэмы, якая прапанаваная. І я думаю, што вось у агульнай волі і па імкненні павінна быць спрашчэнне гэтай сістэмы так, каб яна была зразумелая перш за ўсё тым, хто будзе выбіраць новых дэлегатаў каардынацыйнай рады. Бо вось якраз на гэтым фоне мы запыталіся ў нашых гледачоў, ці будуць яны прымаць удзел у выбарах у каардынацыйную раду, і давайце паглядзім на іх адказы. Дык вось у спадара Віталя хочацца запытацца, чаму гэта настолькі няма даверу да гэтай структуры атрымліваецца? Ці з чым звязана? Ці вось з той самай складанасцю ў гэтай сістэме выбараў? Ну, я думаю, пра складанасць многія да гэтага вашага сюжэта і не падазравалі, і не ведалі. Зараз даведаюцца, і я сумняваюся, што нават захочуць галасаваць пасля гэтага. Але сапраўды, ну, ўсё крытычнае сам пра сваю структуру сказал Андрэй. У дадзеным выпадку сапраўды гэта такое, ну, скажем, збег таких компромиссов, бо там феміністычная фракцыя каардынацыйнай радзе вот хацела квоты, іншыя фракцыі, якія прадстаўляюць грамадзянскую супольнасць, хацелі як мага больш, каб галасавала за грамадзянскія нейкія структуры, за арганізацыі, ну, але часам в наших умовах гэта такая магутная арганізацыя імя сябе самога, то бок нейкі чалавек, ён стварае нейкі там цэнтр, в якім ёсць ён адзін, і ён вот от этого цэнтра ці от этой структуры ён уже мае прадстаўніцтва в каардынацыйнай радзе, і вот на новых выбарах таксама просіць і патрабуе, каб вот былі прадстаўніцтва такіх грамадскіх арганізацый. У нас же ввогуле, ну, мы ведаем, што партыі все незарэгістраваныя, зараз вельмі цяжка ацэніць масаваць тых ці іншых структураў. Ну, але вось гэтыя, ну, па сутнасці, можна сказаць, лабісцкія інтарэсы асобных людзей, асобных структур ці нейкіх ідэалогій, як там, ну, феміністычныя, яны вось пераважылі ў тым, што вот такую складаную сістэму выбараў, мне здаецца, трэба максімальна спрасціць. Я ўж не ведаю, наколькі это рэалістычна, я просто ацэньваю збоку. Одно галасаванне, один голас, один чалавек, ну, альбо нават па партыйных так званых спісах, як это называецца, ну, в палітычнай тэрміналогіі, тым прасцей, тым лепш, паколькі людзі, ну, трошки будуць палохацца. Мне здаецца, зараз даволі важна все-таки будзе того, колькі чалавек прыме ўдзел в гэтым галасаванні. Я не ведаю, якая будзе рэальная лічба. Конечно, хотелось бы, каб это было там 500-200 тысяч, но на сёння мы уяўляем, что это мало рэалістычна. І мне здаецца, ну, гэта, в принципе, не все, может быть, разумеюць, наколькі гэта важна. Пры ўсёй той справядлівай крытыцы я б сказал, что вот каардынацыйная рада і там кабінет Ціхановскай — это такая спроба стварыць, ну, нейкую не то што паралельную дзяржаву, ну, пабудаваць такую паралельнае грамадства. Ведаеце, то, што рабілі, напрыклад, Косаве, касавары падчас сербскага панавання, яны фактычна будавалі свае паралельныя структуры. Ясна, што гэта, ну, параўнанне трошки кульгае, бо яны рабілі это на сваёй зямлі. Вось, мы это робім на, скажем, тэрыторыі не внутры Беларусі, так атрымалася, але все-таки критики без мяне хопіць. Я зараз хочу таксама знайсці нешта, калі не пазітыўнае, то важна адзначыць, наколькі это важна, каб мага больш людзей прыняла ўдзел, каб эта каардынацыйная рада адчувала за сабой нейкую легітымнасць, хаця бы тых десяткаў тысяч людзей, якія прагаласуюць. Ну і я бы с сумом констатовал, что вот такие складанные схемы, мне здаецца, все-таки будут отполохвать людей от голосования. Теперь давайте по пунктах. Гаспадар Андрэй, хто лабіраваў вось гэтую ідэю пра 15% для грамадскіх арганізацый? Навошта гэта зроблена?
Гэта зроблена для таго, каб сярод грамадскіх арганізацыяў была магчымасць асобных выбараў. Гэта выбары, гэта не тое, што людзі падаюць заяўкі, аўтаматычна патрапляюць на гэтыя 15%. Гэта мажлівасць для арганізацыяў грамадзянскай супольнасці мець асобнае прадстаўніцтва ў каардынацыйнай радзе. Прычым меншасць, чым тых, хто абіраецца на наўпроставых выбарах. І гэта зроблена якраз для таго, каб даць мажлівасць арганізацыям грамадзянскай супольнасці, які маюць дастаткова важнае значэнне сёння ў дэмакратычным руху. І тут мы кажам, не сэнсе не пра толькі там традыцыйныя НДА, якіх там ліквідавалі ў Беларусі, якія мелі там рэгістрацыю, хаця яны рабілі вельмі шмат карыснай працы. Але гэта і пратэсныя супольнасці, гэта такія супольнасці, як кіберпартызаны, гэта паспалітае рушанне іх суполкі. Урэшце полк Каліноўскага нават можна разглядаць як такую ініцыятыўную структуру, якая мала чым адрозніваецца ад арганізацыі грамадзянскай супольнасці. Вось даць ім мажлівасць проста сярод сябе выбраць сваіх прадстаўнікоў. І гэта дадае асобную легітымнасць запірышчам на грамадзянскую супольнасць. У гэтым логіка гэтай квоты на выбары сярод арганізацыяў грамадзянскай супольнасці. Таму там няма ніякіх звыш складаных і канспіралагічных змоваў унутры каардынацыйнай рады, каб праз гэтыя квоты там былі абраныя спецыфічныя людзі. Тыя спецыфічныя людзі, пра якія вы кажаце, наўрад ці могуць быць абраныя хоць у якой сістэме. Віталь, там яшчэ штосьці хоча дадаць? Да, мне просто здаецца, што папулярныя людзі, якія заслугоўваюць, годныя людзі, і з палка Каліноўскага, і з любой гэтай структуры могуць прайсці праз выбары свабодныя, не абавязкова праз грамадзянскую супольнасць. І мне здаецца, што гэтыя калі Прокоп'ев, ён сказаў, што будзе вылучацца, ён, напэўна, будзе вылучацца менавіта як звычайны грамадзянін, ён не захоча, напэўна, ад нейкай супольнасці. І мне таксама здаецца, што гэта будзе такая, ведаеце, уже маладыя людзі не могуць памятаць в канцы Савецкага Саюза, калі абралі упершыню там з'езд дэпутатаў, там былі людзі, якія былі абраныя прямым галасаваннем па выбарчых участках, а былі прадстаўнікі ад грамадскіх арганізацый, ад Саюза пісьменнікаў, ад Саюза архітэктараў і так далей. І акрамя Саюза пісьменнікаў, астатнія з іх былі такія кансерватыўныя прасавецкія, бо іх выбралі па квотах. Так вот, это будзе некая розная якасць дэпутатаў у каардынацыйнай радзе. Вот это, мне здаецца, таксама можа быць праблемай, на якую пакуль не звяртаюць увагу. Віталь, правда, не згадвае, што на тых выбарах у 89-м годзе праз гэтыя супольнасці, якія вельмі імкліва дэмакратызаваліся, шмат людзей, якія былі абраны, увайшлі ў дэмакратычную платформу тады. То бок там эфект не толькі таго, што там прасавецкіх людзей выбіралі, але і іншых. І тут важна вось што зазначыць, што ёсць менш папулярныя групы. Вось возьмем кшталту арганізацыя, якая ўваходзіць у структуру паспалітага рушання, якое дастаткова важнае, але мае менш вядомае значэнне. Яго ведаюць лакальна і тыя структуры, якія займаюцца актыўным супрацівам. І возьмем Вадзіма Прокоп'ева, які, ўсё ж такі, спадзяюся, пойдзе са сваім спісам. Які шанец у Вадзіма Прокоп'ева набраць галасы і прайсці ў каардынацыйную раду, ці нават там стварыць большасць, і вось у гэтай структуры. Это не параўнальна проста. Людзі займаюцца канкрэтнай працай, і ці нават асацыяцыя палітзняволеных, якая дапамагае непасрэдна сваім людзям. Хто пра яго ведае? Пра іх ведае менш, чым ведаюць пра каардынацыйную раду. Ці мусяць яны быць прадстаўленыя ў каардынацыйнай радзе? Я думаю, яны мусяць мець шанец. Але калі мы паставім іх на адную платформу з Вадзімам Прокоп'евым і іншымі, то у іх будзе значна менш шансаў. Таму у гэтай логіцы з'явілася квота для грамадскіх арганізацыяў, альбо вось 3 галасы і мажлівасць аддаць не толькі папулярнаму кандыдату, але іншаму. Але зноў-такі я тлумачу, таму што гэтая сістэма прынятая каардынацыйнай рады. Я выступаю зараз за спрашчэнне максімальнае, але для разумення мы мусім разумець, чаму і як гэта з'явілася. Алена? Ты сейчас за спрощение выступаешь, а раньше ты выступал за введение этих 3 голосов и квот. Так-то на самом деле. Моя пропанова першасная. Ты услышал людей и Белсат, и тогда меняешь. А изначально ты лоббировал. Моя першасная пропанова заключалась, зробленая у верасні
у верасні, да, у верасні, яшчэ раз я падкрэсліваю, да таго, як мы збіралі першыя кансультацыі з рознымі структурамі, уключна з аб'яднаным пераходным кабінетам пра сістэму выбараў, заключаўся ў тым, каб мець простую сістэму прапарцыйных выбараў на 70% дэлегатаў і вось гэтую квоту выбараў у 30% для грамадскіх арганізацый. І гэта вельмі простая для мяне сістэма, якую можа зразумець кожны 8гадовы дзіцёнак, да, але потым мы уткнуліся ў тое, што мы не можам гэта ні ўнутры координацыйнай рады дэбатаваць і прыняць гэтую сістэму, таму што ёсць яшчэ 6 іншых. І ёсць яшчэ тое, што аб'яднаны пераходны кабінет, напрыклад, да апошняга не мог прапанаваць ніякай пазіцыі адносна выбараў у координацыйнай рады. І толькі калі мы прынялі гэтае рашэнне, гэта падштурхнула іншых хоць штосьці казаць пра гэта. Я хотела про избирательную систему. Первое, моя позиция на самом деле не меняется здесь. Мне кажется, что позиция Андрея меняется, потому что как реагирует общество после того, когда мы Координационный совет представили решение, и я слышу на самом деле разную позицию, то, как лоббировал даже Андрей, и внутри Координационного совета дебатировалось. И когда произошло реагирование, тогда, внимание, Координационный совет не переголосовал еще решение. То есть внутри Координационного совета, важная ремарка, члены Координационного совета мне сказали: а ты скажешь, что ты не представляешь большинство? Я не представляю сейчас большинство, мое мнение осталось в меньшинстве, но я его все равно имею право проговорить. Первое, тот факт, что вообще мы сшили из системы компромиссов, мы имеем, на мой взгляд, только потому, что решение о том, какова будет избирательная система, мы доверяем Координационному совету, ну или там в коде Сижени со Светланой Тихановской, или другими субъектами, кто будет принимать решения в выборах. Вот мне кажется, это фундаментально неправильный подход. Имеем, что имеем. С моей точки зрения, нужно было отстранить членов Координационного совета, кто будет принимать участие в выборах, или чьи организации будут принимать участие в выборах в третий созыв, не должны были участвовать в выработке избирательной системы. Тогда бы мы не имели ситуации, когда один лоббирует одно, второе, третье, когда Координационный совет, который будет организовывать выборы, сейчас уже там появился оргкомитет, пишет правила, как попасть в этот Координационный совет. Иначе, получается то, что даже где нет злого умысла, нас обвиняют в том, что вы преследуете интересы, чтобы сохранить себе места и прочее, 5-10. А дальше, когда начинается страхование, на мой взгляд, части интересов, вот Андрей, например, стоит на том, что нужно квотировать, дать преимущество, привилегии для НГО. Но сейчас уже, да? Что происходит? Получается, что страхование рисков получается так, что аж 3 голоса подстрахуем вот здесь, аж 3 типа кандидатов, а это именно 3 типа кандидатов. Есть по спискам, есть индивидуально, а есть еще отдельная история с НГО. Усложнили настолько, желая подстраховаться, что по факту сейчас мы имеем решение Координационного совета, с которым, внимание, Координационный совет пока мы не имеем, да, проведенного повторного голосования, может быть, там и окажется, что по-прежнему большинство так. Я придерживаюсь жестко позиции в том, что первая фундаментальная ошибка, кого мы допустили принимать эти решения, это неправильно, но мы имеем то, что имеем. А второе, что, желая перестраховаться так, усложнили до нельзя, и да, я тоже стою на том, что это слишком сложная избирательная система. Если бы мы двигались пошагово, например, оставить только 3 голоса и разъяснить гражданам, что такое 3 голоса, тогда не нужны были бы квоты для НГО и там гендерные квоты или еще другие варианты, да. То есть, а пытаясь подстраховать везде, получилось, что сложно да невозможно. Для мяне ўсё роўна гэта даволі дзіўная логіка перадаць камусьці адказнасць за вызначэнне выбарчай сістэмы. Наша ответственность Координационного совета поставить процедуру таким образом, чтобы выборы были прозрачны, чтобы не исполнять интересы. Адказнасць, як і парламент не можа перадаць адказнасць камусьці за вызначэнне выбараў. Парламент берет ответственность за разработку законов. Пра выбары, пра сістэму выбараў, пра то, як яны мусяць быць арганізаваныя, і потым перадавярае арганізацыю гэтых выбараў камусьці. Что мы имеем по факту? Что мы имеем по факту? Группа интересантов лоббирует свои интересы. Кому? Виталию Цыганкову отдать решение прямое? Оргкомитет собирается. Туда может входить Лена Живоглот в случае, если она не будет избираться. В случае, если она не будет избираться. Я думаю, вы же сейчас даже в оргкомитете... Нехай выбирает. Ты же даже сейчас в оргкомитете лоббируешь интерес, что в оргкомитет приходят только те, кто хочет принимать участие в выборах.
Даже сейчас мы ставим такое условие. Почему не наоборот? Почему Тих, хто оргкомитет... не хоче приймати Конечно, уділ у виборах, мусить визначати... Независимый орган. Ну, хто гэта? Хто гэта? У маім рашэнні адзінымі суб'ектамі, якія могуць прымаць рашэнне пра выбарчую сістэму, гэта толькі два суб'екта. Гэта Святлана Ціхановская, як нацыянальны лідар, якая заявіла пра тое, што выбары мусяць быць у каардынацыйную раду, і сама каардынацыйная рада. І вось што я прапаную, гэта працэдура супольнага рашэння, co-decision. Каардынацыйная рада прымае, Святлана Ціхановская зацвярджае. Толькі так. Яшчэ одно пытанне. Што за цудоўны чалавек прыдумаў гендерную квоту в 40% для жанчын? Я просто так, рыхтуючыся, прабегся в еўрапейскіх парламентах краінаў еўрапейскага звязу сярэднія 32%. Адкуль взялі лічбу 40? Вось хтосьці можа мне патлумачыць? Мне кажется, что это рандомная лічба. Я боюсь обидеть авторов, что именно 40. Не рандомная лічба ў сэнсе, што гэта была унесена фракцыяй, там Роман Кісляк, напрыклад, актыўна лабіяваў. Ну, таму што калегі палічылі, што гэта крок насустрач прагрэсіўнаму свету. І мы можам гэта зрабіць, нават маючы нашу сітуацыю, мы можам пайсці на такое рашэнне. Вось яны прапанавалі такую квоту. Для мяне яна выглядае занадта вялікай, больш за тое, можа быць, нам трэба прадугледзець таксама механізмы рашэння цэнтральнай камісіяй па арганізацыі выбараў для таго, што некаторыя суб'екты, якія па аб'ектыўных прычынах не могуць выканаць гэтую квоту, могуць з галасаваннем цэнтральнай выбарчай камісіі пазбаўленыя, нададзена ім права не выконваць гэтую. Віталь, вось вы за беларускай палітыкай сочыце з таго моманту, як я, напэўна, яшчэ пешу пад стол хадзіў. У вас не ўзнікае ўражання, што вось гэта ўсё вы ўжо недзе бачылі? Часам есть уражение, что, сапраўды, я довольно давно уже был довольно прикметным, скажем так, осторожно журналистом. В 95-м году атрымлівал за премию з рук Василя Владимировича Быкова, белорусского пен-центра. Я к тому, что коли я писал нечто в середине 90-х, то зараз можно просто взять и передруковать, никто не заварит, что это написано в 95-м. Некоторые речи, про белорусскую мову, про державность, про адносіны до России, про раздоры в демократичном лагере, вот просто можно один к одному взять, никто не заважить, что прошло 30 годов. Так что в этом сенсе да. Але все-таки у нас ситуация уникальная после 2020 года, и нават, коли мы кажем про тему сегодняшней размовы про координаційную раду, она уникальная, нават уже первое, так званое, другое скликание, они максимально адрозніваюцца. Першае скліканне, жніўні 2020 года, яно думала, што оно будзе праводзіць перамовы пра перадачу ўлады. І пад гэта, скажем, выбіралася, неважна якім чынам в дадзеным выпадку. Другое скліканне ўжо разумела, што оно знаходзіцца за межамі Беларусі, і для чаго. Зараз трэцяе скліканне будзе выбірацца людзьмі. Таму я бы сказал, што гэтыя адрозненні радыкальныя, і калі сапраўды гендерную повестку абмяркоўваць, это трошки прыкмета таго, што скажем так, может быть, самое галоўнае пытанне, ці ўзяць уладу, ці звергнуць удасца рэжым Лукашэнкі. Многія разумеюць, што на дадзены момант координаційная рада не можа вырашыць. Вось таму займёмся гендернымі пытаннямі. 40% ці 45, ці 55, ці 39. Гэта сведчанне таго, што якія задачы перад сабой ставяцца. Андрэй, вось пройдуць гэтыя выбары. Вы готовы до того, что не захаваеце свою пасаду и нават свой мандат? Конечно. Конечно, таму што у другім складзе ёсць вельмі яснае разуменне таго, што ацэнку дзейнасці гэтаму складу координацыйнай рады дадуць выбаршчыкі, людзі, якія будуць галасаваць. Калі яны не задаволеныя тым, што мы рабілі, канешне, мы не патрапім у новы склад. І гэта у тым ліку шмат такіх пытанняў, якія ўзнікаюць у людзей, а чаму вы гэта робіце? Вось чаму людзі, якія
ідуць на арганізацыю выбараў, маючы уладу, скажем так, як спікеры там, ці там большасць унутры каардынацыйнай рады, как бы не праводзяць зноў как бы працэдуру ўзнаўлення каардынацыйнай рады праз тую працэдуру, якая была раней. Ну таму што как бы я лічу, што выбарны орган, інстытуцыя, протапарламент сам па сабе значна больш важнейшы для палітыкі Беларусі, чым Андрэй Ягораў у гэтай палітыцы. Таму, канешне, как бы, мы можам прайграць як бы, тут усе тыя, хто сёння ў гэтым складзе каардынацыйнай рады. Алена, а што для вас асабіста будзе добрым вынікам, будзе поспехам выбараў у трэці склад каардынацыйнай рады? Моим личным, если это будут честные, прозрачные выборы, понятные белорусам, если процесс удастся организовать так. Я лично не настроена участвовать в выборах в третий созыв Координационный совет, поэтому моей личной победы в выборах в Координационный совет не будет. Я отстаиваю институты и механизмы. И пока, как вы видите, не то чтобы нахожусь в абсолютном большинстве. Так что дебатируем, спорим за то, чтобы процедуры были. Віталь, а для вас, як для адмыслоўца, што будзе добрым вынікам выбараў у трэцяе скліканне каардынацыйнай рады? Што вось вы сабе скажаце, ну вось сапраўды мы на правільным шляху. Мне хотелось бы, каб выборы прошли так, каб люди сказали, что да, мы доверяем вынікам гэтых выбораў, каб люди сказали так, ёсць тыя людзі, якія мы абралі, мы верым, што яны былі абраны сумленна, і што яны, мы верым, будуць займацца, ну, той дзейнасцю в рамках формата, які прадугледжвае Координацыйная рада, яны не будуць там вырашаць асноўныя пытанні, як это робіць кабінет Ціхановскай, але менавіта прапановаць, крытыкаваць, можа быць, нават там мяняць гэтых міністраў кабінета. Гэта то, што Координацыйная рада за собой как бы будзе мець такія прывілеі, такія, скажем, паўнамоцтвы. Так што перш за ўсё гэта давер, і другое, каб сапраўды як мага больш людзей прыняло удзел у гэтых выбараў, вот, якія б не былі крытычныя перадачы, але магчыма яны гэтаму паспрыяюць. Так што вось два фактара: празрыстрасць, давер і колькасць людзей, якія ўзялі ўдзел. Гэта, напэўна, будзе вызначальна. Ну што, паважанае гаспадарства, на гэтым мы вымушаныя паставіць кропку ў сённяшняй дыскусіі. Давайте падзякуем нашым спікерам. У спрэчцы, як той казаў, нараджаецца ісціна. Вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Да пабачэння.